Чаму мы вядземся на правакацыі махляроў? Што яны робяць такога, што нашыя бабулі часам гатовы перапісаць на іх кватэры, а мы самі дасылаем ім пін-коды ад сваіх карт, дзелімся асабістай інфармацыяй ці нават інтымнымі здымкамі невядома з кім. А потым, нібы ачуняўшы ад гіпноза, хапаемся за галаву і ў разгубленасці пытаемся, а што гэта такое было? Сёння мы адкажам на гэтае пытанне. Нас чакае сеанс махлярскай магіі з поўным яе выкрыццём. Усім вітанкі! З вами канал Мае Сэнс і рубрыка «Вачыма псіхолага». У гэтым выпуску мы даведаемся, як махляры зацягваюць нас у свае сеткі. Ну а таксама паглядзім, ці ёсць спосабы ўратавацца ад іх маніпуляцый. Ну а дапаможа нам у гэтым брытанскі дакументальны фільм 2022 года, зусім свеженькі, «Махляр з Тіндара». Гэты фільм расказвае рэальную гісторыю, гэта рэальная гісторыя чалавека, які знаёміўся ў Тіндары з жанчынамі, потым вымагаў у іх грошы. Завуць гэтага чалавека Саймон Леваеў, ён жа Шымон Хают, паўтаруся, гэта рэальны чалавек. Агульная колькасць яго ахвяраў невядомая да гэтай пары. Але прыкладная сума, якую ён падманам выманіў у гэтых жанчын, набліжаецца да 10 мільёнаў $. Як жа ён гэта зрабіў? Якое дачыненне гэта мае да нас? Ну, у нас жа ўсё ж такі ніхто не выманіваў ніколі мільёны $. Ну, але мы ўбачым, што прыёмы, якія выкарыстоўваў Саймон Леваеў, каб падмануць свае ахвяры, яны ёсць у арсенале і самых звычайных махляроў, якіх мы можам сустрэць кожны дзень. Перш чым пачаць, заклікаю паставіць лайк, падпісацца на канал, пракаментаваць, ну а таксама падзяліцца гэтым відэа са знаёмымі. Ну, асабліва, калі яны таксама сядзяць у Тіндары, ну, мала ли што. Ну, яшчэ скажу, што далей будуць спойлеры. Так што, калі вы хочаце ацаніць усе павароты сюжэта асабіста, то тады цісніце на паузу, глядзіце фільм «Махляр з Тіндара», ён жа аферіст з Тіндар, ён жа Тінда Свіндля, і потым вяртайцеся да нас за разборам. Ну, а з усімі астатнімі, хто хоча паглядзець адразу, мы пачынаем. У схеме, якую выкарыстоўваў Саймон Леваеў, было насамрэч усяго 3 кампанента. Гэта ідэальнасць, недасяжнасць і праверка межаў. Сплятаючы гэтыя 3 кампанента ў розных прапорцыях і паслядоўнасці, ён літаральна выбудоўваў з іх такую пастку, з якой ягоныя ахвяры ўжо не маглі вырвацца. І вось тут важна зразумець, паўтаруся яшчэ раз, што хаця ў выпадку Саймона Леваева гэтае майстэрства падманы і махлярства было даведзенае амаль што да ідэала, гэта быў цэльны, вельмі маштабны план, у яго былі супольнікі і гэтак далей, але і больш мелкія, такія прымітыўныя махляры робяць тое самае, толькі, можа, не ў такіх маштабах і не так філігранна. Менавіта таму і кожная з нас можа з гэтым сутыкнуцца. Ну, можа, гэта будзе прыемны голас у слыхоцы. Гэта прадстаўнік вашага банка. Мы заўважылі актыўнасць на вашым рахунку, пакуль усе грошы не знялі, калі ласка, тэрмінова дашліце нам свой пін-код. Альбо гэта можа быць рэклама казіно, што абяцае імгненныя касмічныя выйгрышы. Ці усялякія слёзныя аб'явы кшталту «самі мы не месныя, збіраем грошы на бяздомнага сабачку», ці нават на лячэнне смяротна хворага дзіцяці. Сволачы. Але схема адна і тая ж заўсёды. Гэта ідэальнасць, недасяжнасць і праверка межаў. Чагосьці больш, чагосьці менш, але сутнасць не змяняецца. Давайце ж паглядзім, як з гэтых 3 кампанентаў карыстаўся Саймон Леваеў, які зараз мы паглядзім гэта на прыкладзе таго, як ён заманівае ў сваю пастку дзяўчыну па імені Сесілія. Ну, адразу скажам, што ў выніку гэтых всех махлярстваў Сесілія перадала Саймону $250 000. Для гэтага патраціла ўсе свае зберажэнні, таксама ўзяла крэдыты ў 9 розных банках. Паўтаруся, гэта рэальная гісторыя. Першы кампанент махлярскай схемы – гэта ідэальнасць. Ідэальнасць – гэта кампанент, мэта якога затапіць нас пачуццём таго, што тое, што нам прапануе махляр,
Гэта нешта суперкрутое, нешта унікальнае, пераўзыходзячы ўсе нашыя мары. Гэта такая казка, якая раптам становіцца яўю. Як гэта выглядае ў фільме? Саймон творыць ідэальны вобраз сябе самога. Ён называе сябе сынам алмазнага алігарха Льва Ліваева і спадкаемцам ягонай імперыі. Такім чынам, Саймон – гэта алмазны прынц, прям бінга. Фота на Тіндеры і аккаунце ў Інстаграме адлюстроўваюць шыкоўнае разнастайнае жыццё. Вечарыны, бізнес-сустрэчы, пляжы, дарагія машыны, прыватныя самалёты, вандроўкі, казачныя гатэлі і так далей. Разлік тут зацікавіць і захапіць сабой як мага больш шырокае кола жанчын. Вам падабаецца хлопец у бізнес-касцюме? Калі ласка. Больш даспадобы нешта больш нефармальнае? Колькі заўгодна. Любіш вандраваць? Я таксама. Цікавіць грошы і люксавае жыццё? Іх ёсць у мяне. На першае свіданне Саймон запрашае Сесілію ў шыкоўны 5-зоркавы атэль. Потым, пакуль доўжыцца такі мядовы месяц іх адносінаў, на ідэальнасць граюць шыкоўныя падарункі, шырокія жэсты. Напрыклад, ён прылятае да Сесіліі ў Осла на сваім прыватным джеце, каб папросту выпіць з ёй кавы. Вось гэтыя пералёты на прыватных самалётах, язда на Роллс-Ройсе, пастаянная любоўная перапіска, нарэшце просьба стацца ягонай дзяўчынай і прапанова жыць разам. Усё гэта стварае вау-эфект. Вось гэтая ўся прыгажосць, увага, каханне, рамантыка, люксус – гэта ўсё мне? Тут важна стварыць лавіну вось гэтага вау-эфекту настолькі моцную, каб за ёю папросту згубілася простая думка. Штосьці гэта занадта добра, каб быць праўдай. У жыцці ідэальнасць таксама прысутнічае ў махлярскіх схемах. Унікальная прапанова. Укладзі 1 цэнт і атрымай $100. Мы закрываем калекцыю, прадаём наш тавар не за $1000, а за 10. На ідэальнасць працуюць таксама водгукі пра прадукт. Яны праплочваюцца, да? Усе яны не проста станоўчыя, а проста такія заўзятыя, да? Это супер. Да? З гэтымі пігулкамі я пахудзела на 20 кіло, хоць і не адмоўлівалася ад салодкага. Я апранула гэтую сукенку, і цяпер мужчыны падаюць да маіх ног. Я быў зацюханым лузерам, прайшоў гэты курс і стаў топ-лідарам. Конечно, тут ёсць і агрэсіўны піяр, які мае прыцягнуць увагу. Гэта такія рэкламныя фразы кшталту «Ты не паверыш», «Лекары ў шоку», «Мільярдэр раскрывае свае сакрэты». Ці грыбок з пазногцяў пройдзе за тыдзень, трэба толькі шматкроп'е. Калі вы бачыце ці чуеце нешта такое, кажыце. Калі вам падаецца, што прапанова занадта прывабная, каб быць праўдай, вам не падаецца. Гэта таксама неправда. Але давайце зірнем крыху глыбей. Ідэальнасць можа праяўляцца і ў іншым выглядзе. Нагадаю, што яна скіравана на тое, каб затапіць нас эмоцыямі. Найчасцей гэтыя эмоцыі вось такія захаплення, шчасце, вось гэты вау-эфект, які мы вышэй абгаварылі. Але не толькі гэта. Вось як гэта было ў Саймона і Сесіліі. У Саймона і Сесіліі вельмі бурна развіваюцца адносіны, і яны скончваюцца ў ложку. І падчас сексу Сесілія заўважае ў Саймона на спіне нейкія адметіны. На пытанне, што гэта, ён нібыта так сарамлівы і вагаючыся апавядае гісторыю пра тое, што ён сядзеў у турме ў паўднёвай Афрыцы, таму што яго здрадзілі, фальшыва абвінавацілі, вось ён патрапіў у турму. І ў дадатак да гэтага з ім асабліва дрэнна абыходзіліся ахоўнікі ў гэтай турме, бо ён габрэй. Што тут адбываецца? Вобраз ідэальнага прынца, вось гэтага алмазнага прынца, дапаўняецца нейкай трагічнай гісторыяй. Звонку я такі моцны, паспяховы, прывабны, але ведаеш, насамрэч я такі самотны. Усе гэтыя людзі, якія мяне атачаюць, сярод іх у мяне няма роднай душы. А значыць, што? А значыць, дзяўчына, якой дэманструюцца гэтыя шнары на спіне, адчувае сябе асаблівай. Вось ніхто не змог спасцігнуць гэтую самоту, гэтую ранімасць, ягоную сапраўдную існасць, а я змагла. Ніхто дагэтуль не бачыў у ім чалавека. Усе купляліся толькі на гэты вобраз з Інстаграма, а я ўбачыла.
Ён адкрыўся мне. Ён вылучыў мяне сярод іншых, паказаў, як кажуць, сваё мяккае пузіка. Гэта працуе бездакорна. Гэта нават больш моцны прыём, чым вау-эфект. Гэты бок ідэальнасці, такая параненая ідэальнасць, звяртаецца да нашай лепшай часткі. Той, якая спачувае, той, якая хоча дапамагчы, направіць несправядлівасць, падтрымаць добрага чалавека ці добрую справу. Ён адгукаецца на нашу вельмі глыбокую патрэбу адчуваць сябе добрым. Я не проста купляю тавар з фантастычнай зніжкай, а я яшчэ дапамагаю. У жыцці гэта таксама працуе. Можа працаваць у адносінах, літаральна так, я такі паранены і нешчаслівы. Але параненую ідэальнасць выкарыстоўваюць, напрыклад, так. Купіце наш прадукт, а мы перакажам палову даходу на галадаючых дзетак Афрыкі. Сюды ж ужо згаданыя аўтары слёзных гісторый. Дапамажыце прытулку для коцікаў. Маша змагаецца з ракам, дасылайце грошы сюды. Людзі добрыя, извините, што я к вам абращаюсь. Тут трэба зазначыць, што тыя ж прыёмы выкарыстоўваюцца і ў абсалютна законных і шчырых праектах, напрыклад, у сацыяльнай рэкламе. Таксама у просьбах аб дапамозе для сапраўдных прытулкаў для жывёлаў, для хворых дзяцей ці ахвяраў нейкіх катастрофаў. Але галоўнае, што тут трэба засвоіць. Інфармацыю трэба правяраць, заўсёды правяраць. Гугліць назвы фондаў, назвы прытулкаў, праектаў, імёны і прозвішчы іх кіраўнікоў. Можна пытацца пра інфармацыю ў людзей, якія сапраўды занятыя ў гэтай сферы. Напрыклад, у зооваланцёраў ці валанцёраў, якія працуюць у онкацэнтрах. І памятаць, чым больш у вас пасля прагляду нейкага роліка захоплівае эмоцыямі, чым больш вам хочацца, размазваючы слёзы, хапацца за гаманец і зараз жа, не зыходзячы з места, пераводзіць кудысьці грошы, тым больш верагоднасць, што гэта махлярства. Сумленныя людзі не будуць супраць таго, што вы спраўджваеце інфармацыю пра іх. А махляры б'юць на эмоцыі менавіта для таго, каб вам і ў галаву не прыйшло нешта правяраць. Каб вы проста размазалі слёзы, палезлі, увялі нумар сваёй банкаўскай карткі і пераказалі грошы. А думаць вы будзеце потым, толькі у вас ужо грошай не будзе. Другі кампанент гэтай махлярскай схемы – гэта недасяжнасць. Напрыклад, Саймон у фільме чаргуе перыяды ідэальных адносінаў са зніканнямі. Чым лепей яны з Сесіліяй бавяць час разам, тым больш цяжка яго ўтрымаць. Маўляў, яму трэба шмат вандраваць па працы. А працуе ён, нагадаю, алмазным прынцам і гендырэктарам свайго бацькі алмазнага барона. Потым для знікненняў з'яўляецца яшчэ больш важкая і больш страшная прычына, але пра гэта крыху пазней. Тое, што робіць тут Саймон, завецца гостынг. Ад ангельскага the ghost – прывід. Чалавек як бы ёсць, але яго няма. Ён то з'яўляецца, то знікае, як прывід. Сутнасць гэтай маніпуляцыі, а гэта маніпуляцыя, сутнасць яе ў тым, каб зрабіць свой вобраз не толькі вельмі прывабным, але і недасяжным. Саймон узбуджае ў Сесіліі пачуццё, што яна ў любы момант можа яго страціць. Такі падвешаны стан. Як быццам бы мы разам перапісваемся ў месенджерах, кветкі, люблю, не магу, а адначасова дзе хлопец? Няма хлопца. А паколькі мы ведаем, што недасяжны плод ён заўсёды самы салодкі, то і зацікаўленасць і прывязанасць Сесіліі да Саймона ўсё больш узрастае. Пры гэтым і самі адносіны, канешне, прыемныя, але нейкія нясталыя. Сесілія ў нейкі момант кажа: «У сваіх пачуццях я ўпэўненая, але ці і Саймон лічыць мяне асаблівай, ці ён зацікаўлены гэтак жа, як і я». Насамрэч, Саймон робіць усё магчымае, каб гэтае пытанне не выходзіла ў Сесіліі з галавы. У жыцці недасяжнасць таксама пастаянна рэалізуецца ў махлярскіх схемах. Зніжка 90% толькі сёння. Колькасць месцаў на курсе абмежаваная, спяшайцеся. Ваша дачка збіла чалавека, у вас 30 хвілін, каб пераказаць грошы, іначе будзе ўгалоўны пераслед. Так, апошняе гэта таксама недасяжнасць. Быццам бы ёсць магчымасць дапамагчы дачцэ, але час жорстка абмежаваны. Гэта яшчэ робіцца для таго, каб вы падумаць галавой не паспелі.
У цэлым вось гэтая недасяжнасць, яна ўзмацняе нашае жаданне валодаць чымсьці праз трывогу. Так, гэта вельмі файная рэч, ці магчымасць, ці адносіны, але ты ўпэўнены, што гэта ў цябе ў руках, а можа і выслізнуць. Саймон карыстаецца са сваёй недасяжнасці па поўнай праграме. Калі ягоныя адносіны з Сесіліяй мацнеюць, ён нават прапануе ёй быць ягонай дзяўчынай і жыць разам, то стаўкі падвышаюцца. На даляглядзе рамантычнага шчасця з'яўляюцца хмары. Саймон кажа Сесіліі, што алмазны бізнес, якім, маўляў, займаецца ягоны бацька, вельмі небяспечны. Што яму, Саймону, паступаюць пагрозы. Паказвае фота лістоў з кулямі і пахавальных вянкоў, якія дасланыя на ягоны адрас. У Сесіліі такім чынам ужо на новым узроўню узбуджаецца вось гэты страх яго страціць. Каханы чалавек у небяспецы, правильно? Тут жа і гостынг выходзіць на новы ўзровень, гэта знікненне, пра якія мы казалі. Служба бяспекі у двухкоссі кажа, што Саймону трэба нейкі час хавацца. Цяпер ужо мала таго, што ён недасяжны, яго яшчэ і можна страціць назаўсёды, яго могуць забіць. І нарэшце наступае кульмінацыя. Саймон, які ўжо нейкі час дзесьці хаваецца, дасылае Сесіліі фота свайго параненага ахоўніка і паведамленне, што на яго, Саймона, быў здзейснены замах, а ахоўнік выратаваў яму жыццё. Вось гэта абсалютна беспройгрышны ход. Па-першае, паведамленне ад Саймона прыходзіць глыбока ўначы. Гэта час, калі ў нармальнай сітуацыі мы спім, мы нічога такого дрэннага не чакаем. Мы не можам добра ўсведамляць, што адбываецца, і мысліць ясна. І калі сярод начы мы атрымліваем нейкія шакуючыя навіны, мы выбітыя з калеі значна ў большай ступені, чым калі б гэта адбылося з намі днём. І гэта дае большы кантроль над намі. І другі момант. Мала таго, што вось гэтае паведамленне прыходзіць уначы, яно яшчэ прыходзіць не ў выглядзе тэксту на мяне здзейснілі замах, а ў выглядзе фота і потым нават яшчэ відэа з хуткай дапамогі, на якім ахоўнік Саймона акрываўлены, паранены, і таксама ён, сам Саймон, у крыві. І гэта таксама вельмі моцна. Бо ў параўнанні з тэкстам фота – гэта заўсёды значна больш магутны канал інфармацыі, ён значна больш моцна ўздзейнічае на наш мозг. І гэтым карыстаюцца махляры і ў жыцці, асабліва тыя, што спецыялізіруюцца на слёзных гісторыях. Вы можете паназіраць за эфектыўнасцю вось гэтага прыёма, параўнаць тэкст альбо фота альбо відэо на сябе. Ось калі вы з большай імавернасцю пералічыце грошы, калі вы прачытаеце аб'яву, напрыклад, пра бездомнага сабаку, якога збіла машына, і цяпер хтосьці збірае яму грошы на аперацыю, ці калі вы пабачыце фота гэтага сабакі, да яшчэ фота ягоных ранаў крупным планам, ці калі вы паглядзіце відэо, дзе гэты сабака курчыцца ад болю і скуголіць. Зразумела, што калі вы пабачылі відэо, у вас ужо сама рука цягнецца да гаманца, кудысьці штосьці камусьці пераводзіць. Тут зноў звяртаю ўвагу. І з фота, і з відэа карыстаюцца і сумленныя людзі таксама. Але ў іх іншая мэта. Яны не разгойдаюць вас на эмоцыі. Яны даказваюць праўдзівасць гісторыі. І з гэтай мэтай фотаюць, як правіла, не страшныя раны, а, напрыклад, чэкі з ветклінікі, каб паказаць, колькі грошаў было ўжо выдаткавана на гэтага сабаку. Пра Сесілію і Саймона мы скажам, што менавіта пасля гэтай псіхічнай атакі, пасля гэтых відосаў, Саймон пачынае вымагаць у Сесіліі грошы. Маўляў, яму нельга карыстацца з банкаўскай карты, каб яго не знайшлі нейкія ворагі, і таму ці не пазычыла б Сесілія яму грошай. А ці не зрабіла б яму новую картку, прывязаўшы яе да свайго рахунку? А ці не ўзяла б крэдыты ў банку? А яшчэ адзін? А яшчэ? А ці не пазваніла бы ў банк, каб у іх там нейкія пытанні ўзніклі? А ці не схлусіла бы ім, што гэта яе крэдыты, узятыя для яе, а не для яго? Усё гэта мае дачыненне ўжо да трэцяга складніка махлярскай магіі. Гэта парушэнне межаў. У самым агульным сэнсе межы – гэта наша ўменне казаць «не». Не, я не буду гэтага рабіць.
Не, мне гэта непрыемна. Не, я бачу гэта па-іншаму. Каб маніпуляваць намі, махляру неабходна змусіць нас ад нашых межаў адмовіцца. Ну, ці прынамсі пасунуць іх так, каб яны, гэтыя межы, не перашкаджалі яму ці ёй махлярыць. Як гэта адбываецца ў адносінах Сесіліі і Саймана? На пачатку проба межаў маскіруецца тым самым уау-эфектам. Не паспеўшы выпіць і кубак кавы на першым свіданні ў 5-зоркавым гатэлі, Сайман запрашае Сесілію з сабой у Балгарыю. Так, з незнаёмым чалавекам, якога яна ведае гадзіны 2. Калі? Прама зараз. Давай, хутенька кідай усе свае планы, збірай рэчы. Ну, праўда, паляцім на прыватным джэце. А за рэчамі дадому Сесілію вязуць на Роллс-Ройсе. Вот гэта вось вау-эфект, да? Далей болей. У аэрапорце Сесілія высвятляе, што разам з ёй Сайманам у Балгарыю ляцець былая дзяўчына Саймана і іх агульная маленькая дачка. Двухсэнсоўна не знаходзіце? Ну, вось і Сесілія знаходзіць. Але вайб вау-эфекта яшчэ занадта моцны. Усё яшчэ выглядае як у казцы, да? Прыватны самалёт з такім класным парнем кудысьці ляцім. Да? І таму Сесіліі вельмі складана паверыць сабе і сказаць, гэй, на такое я не падпісвалася. І яе межы пасунутыя яшчэ на крок. Трэцяя атака на межы, як толькі яны прыязджаюць у гатэль у Софіі, сталіцы Балгарыі, Сайман цалуе Сесілію. Так, яны знаёмыя некалькі гадзінаў, але гэта лепшы пацалунак у яе жыцці. І адбываецца ўсё ў ліфце шыкоўнага гатэля. Межы ідэальнасць 0,3. Далей, як не складана дагадацца, адбываецца сексуальная сцэна, ну, і ідэальнасць зноў ідзе ў наступ, набываючы ўжо новыя адценні, пра якія мы ўжо паразмаўлялі у гэтым эпізодзе са шнарамі, да? Вось гэтая параненая ідэальнасць уступае на сцэну. Але гэта далёка не канец. Пасля таго, як пастка за Сесіліяй захлопнулася, наступае яшчэ адна праверка межаў, літаральна зараз жа. Вось ты паехала за мной, калі я цябе паклікаў. Вось Балгары, да? А што ты будзеш рабіць, калі я цябе праганю? І адразу пасля сумеснай ночы Сайман кажа Сесілію, што яго шмат справу і што ёй лепей вярнуцца дадому. Нармальна, да? Учора хапай рэчы, бяжы за мной. Сёння давай адсюль, ты не перашкаджаеш тут. І ўжо вяртацца трэба не на прыватным джэце, а проста на самалёце. І што самае дзіўнае, Сесілія не крыўдзіцца, яна не абражаецца, і там папросту спакойна ляціць дадому і працягвае марыць пра Саймана. Ну і, канешне, атакі на межы ўзмацняюцца, калі паступаюць вось гэтыя навіны, што Саймана хочуць забіць. Сесілія тут ужо гатовая і грошы плаціць, і банкам хлусіць, і картку прывязаную да свайго рахунка каханаму перадаць. Вось усё, што заўгодна. Дарэчы, вось з межамі гэта яшчэ ёсць такая дадатковая пастка. Яны як дрыгва. Калі яны раз пасунутыя, то іх неймаверна складана не толькі вярнуць на былое месца, але і ўтрымаць там, дзе яны ёсць. Гэта як такая ледзяная горка. З каждым новым крокам махляра ты загразаеш усё болей. Пазычыла адну суму грошай? Да яшчэ? Табе што, шкада? Ты што, не разумееш, што калі ты не пазычыш яшчэ раз, то гэтая папярэдняя твая пазыка страціць усялякі сэнс. Столькі няма? Ну, вазьмі крэдыт. Табе што, складана? Я ж усё вярну. Узяла адзін крэдыт, вазьмі другі. Узяла крэдыт, пазвані ў банк. І так далей, крок за крокам. Ну і ў жыцці гэта таксама сустракаецца. Ну, напрыклад, так. Прабачце, можна задаць вам пытанне? І вось вы кудысьці ішлі па вуліцы, але гэта пачулі і спыніліся. Всё, вашы межы ўжо пасунутыя. Скажыце, у кагосьці з вашых родных ёсць алергіі? Ну, калі вы ўжо ўсё роўна спыніліся, ну, як тут не адкажа, так? І вось так далей, крок за крокам. А на што алергія? А ў каго? Я хачу вам расказаць пра наш цудоўны сродак. Дайце, калі ласка, ваш імэйл, каб мы даслалі вам больш падрабязную інфармацыю. Ведаеце, толькі сёння у нас зніжка 50%. Вы можете набыць лек прама зараз. І вось гэта адно за адным. Вы пачулі адно, вы адказалі на пытанне, вам даюць яшчэ адно пытанне, вам прапануюць даць вашы нейкія кантакты, выдаць нейкую асабістую інфармацыю і гэтак далей. Што ж з усім у гэтым рабіць?
Ну, гэтаксама, як махлярская схема мае 3 кампаненты, то і супраціў таксама мае 3 складніка. Супраць ідэальнасці дапамагае рэалізм і здаровы сэнс. Супраць недасяжнасці уменне прыпыніцца, а супраць пасунутых межаў давер да сябе і уменне казаць «не». Давайте абмяркуем гэта больш падрабязна. Ну, перш за ўсё, рэалізм. Мы пра яго быццам бы ўсе ведаем. Пра ўсе гэтыя сыры, якія бываюць толькі ў мышалоўцы, калі яны нічога не каштуюць. Але калі нам падсоўваюць нешта прывабнае, альбо наадварот нас пужаюць, ці выклікаюць нейкія эмоцыі, пра здаровы сэнс нам цяжка памятаць. І ўсё ж, калі вам падаецца, што нешта выглядае занадта добрым, каб быць праўдай, вам не падаецца. Эфектыўныя правераныя лекі не прадаюцца ноунеймамі ў пераходах метро. Калі б існаваў рэальны сродак законнага імгненнага абагачэння, усе б даўно былі мільянерамі. Калі ў аб'яве пра збор сродкаў на хворага коціка ёсць нейкая жаласлівая фотка, але няма нават назвы горада, дзе гэты коцік знаходзіцца, гэта як мінімум падазрона. Ну, а хутчэй за ўсё, гэта махлярства. Далей. Уменне спыніцца. Гэта уменне быць у моманце, адчуваць, што адбываецца. Задача махляра не даць нам спыніцца, не даць нам задумацца, не даць прыслухацца да сябе, не даць запытацца, што это наогул адбываецца тут такое. Дзеля гэтага нам ціснуць на эмоцыі, нас прыспешваюць, намі маніпулююць. Наша задача гэтаму супрацьстаяць. Добрая навіна тут у тым, што быць у моманце, спыняцца, аналізаваць абстаноўку – гэта навык. Гэта не суперздольнасць. А калі гэта навык, значыць гэтаму можна навучыцца. І гэтаму варта навучыцца. А таму ўсе тэхнікі зазямлення, уваходу ў цела, свядомасці нам на дапамогу. Ну, дарэчы, яны дапамагаюць не толькі супраць махляроў, і некаторыя такія тэхнікі можна пабачыць на маім канале. Запрашаю. Ну і нарэшце, уменне казаць «не». Это прям базавы навык, гэта трэба ўмець усім. Але з гэтым у нас вялікія клопаты. Часта мы ў дзяцінстве нясем у сабе такі досвед, што казаць «не», адмовіцца штосьці рабіць альбо не пагадзіцца з кімсьці, гэта азначае разрыў адносінаў. На нас пакрыўдзяцца, з намі перастануць размаўляць, сябраваць, будуць рабіць козью морду і усяляк выказваць сваю незадаволенасць. Ну, а можа яшчэ і неяк адпомсціць. І таму нам вельмі цяжка казаць «не». Мы баімся пакрыўдзіць, мы баімся падасца неветлівымі і гэтак далей. І тут добрая навіна таксама ў тым, што і гэта навык. Гэта не суперспасобнасць, не суперздольнасць. Можна натрэніраваць у сябе цягліцу «не». Пачынайце з самых бескрыўдных сітуацый. Ну, напрыклад, не ўзяць прапанаваны флаер на вуліцы. Невялікі лайфхак на гэтую тэму – лягчэй за ўсё казаць «не» адразу. У вас ёсць хвілінка? Не, прабачце, няма. Гэта прасцей, чым спыніцца, потым спрабаваць уцячы і адмовіцца ад камунікацыі. Таму кажыце адразу. Не, не хачу, не спыняюся, прабачце, спяшаюся. Ну што ж, сябры, вось такі агляд у нас сёння атрымаўся. Дзякую, што даглядзелі да канца. Не забудзьцеся пра лайк, пра падпіску, ну а таксама расказвайце ў каментарах свае гісторыі, ці былі вы калісьці ахвярай махлярства. І што вам дапамагло выйсці з той сітуацыі? А можа, вы якраз такі не паддаліся на маніпуляцыі? Што вам у гэтым дапамагло, што падтрымала? Падзяліцеся і давайце будаваць сумленнае грамадства разам. Бо гэта мае сэнс.